Коли вы с нами, значит, имкнение до ведаў гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына размаўляем па-беларуску, якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Родная мова па водгуках шматлікіх удзельнікаў віктарыны гэта наша самабытнасць, інструмент кожнай душы. Родная мова яшчэ і асалода, бо яна дае такую ж асалоду, як лагодная музыка. Сёння слухаць і самастойна складаць яе будуць дзве каманды школьнікаў. Рада вітаць вас, паважаныя мае ўдзельнікі. І слова спачатку Яне. Наша каманда завецца чараўніцы, таму што мы вельмі цікавімся нашай чароўнай беларускай мовай. Да вас прыехалі Анастасія, Яна і Ірына, вучаніцы першай школы з 5 па 10 клас. Я так разумею, што Настя прадстаўляе 5 клас. І тым не менш, яна сёння ў нас у студыі. Скажыце, Яна, магчыма, у Насці ёсць ўжо нейкія дасягненні ў галіне беларускай мовы? Наста – алімпіядніца гарадскіх і абласных алімпіяд па беларускай мове. Вы таксама ўдзельнічалі ў алімпіядах? Таксама. І ёсць перамогі, пэўна? На абласным этапе я атрымала 3-е месца. Выдатна. Ну што ж, дзяўчаты, я вам жадаю у наступным годзе ўзяць перамогу на рэспубліканскім конкурсе. Калі ласка, Ганна, капітан другой каманды. Дзень добры. Наша каманда завецца Талака, таму што мы, вучні першай школы, заўсёды дапаможам і ніколі не кінем адзін аднаго ў бядзе. Скажыце, калі ласка, хто з вамі сёння? Вы ведаеце, са мною сёння Станіслаў, вучань 5 класа нашай школы, і таксама моя аднакласніца Лізавета. Якія дасягненні ў галіне беларускай мовы ёсць у вас? Вы ведаеце, мы прымаем удзел у шматлікіх конкурсах па беларускай мове, алімпіадах і таксама чытаннях на беларускай мове. І пералічыць усе гэтыя перамогі, дыпломы, граматы, гэта... Ну, не хопіць часу. Не хопіць часу, так. Ну што ж, паважаныя мае чараўніцы і каманда Талака. Абедзвім камандам я жадаю перамогі. Шаноўныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас у моўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Як ты дорага мне, моя родная мова, мілагучнае, звонкае, спеўнае слова. Ты вучыла ў бацькоў на руках гаварыць. У жыцці маім слова найпершая мама і цяпер для мяне сама міла гучыць. Ніл Гілевіч, вітаю вас, дарагія нашы ўдзельнікі чарговай гульні віктарыны. І вас таксама, шаноўныя тэлеглядачы, аматары роднай мовы. Лёгкай журбой ахінуты сёння мае словы, бо зноў верасень на дварэ. Хутка залаты ліставей закружыць свой карагод. А ў нас новыя эмоцыі, трапныя адказы, прыязныя усмешкі. Жадаю ўсім удачы. Няхай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Дзякуй вялікі, Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап прыгадваем. На этапе прыгадваем гульцы шукаюць адказы на слайд пытанні. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. У гульцоў ёсць 5 секунд на роздум і падказка, схема слова і адна ці дзве літары у ёй. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Ну а няправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каманда, што адкажа на пытанне правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Я нагадваю, што ў гэтым конкурсе націскаць на кнопку можа толькі капітан. Яна, Ганна, руку на кнопку. Увага на экран. Першы слайд. Калі ласка, месяц. Назавіце, калі гэта адбываецца. Яна націснула першая. Каманда чараўніцы, у вас ёсць 5 секунд на роздум. Нам не патрэбна. Так. Гэта месяц верасень. Выдатна! Першы поспех! Аплодысменты! Наступны слайд. І зноў чараўніцы. Ці трэба вам, Яначка, 5 секунд на роздум? Патрэбна. Патрэбна, калі ласка. Яначка, хто ў вас будзе адказваць? Адказвае на гэта пытанне Ірына. Гэта пыласос.
Бездакорно, малайчына, аплодисменты. Ну что ж, увага, наступный слайд. Команда Талака лечит, что это без. Вы маете рацию, Станислав, малайчына, один и мужчина у сегодняшней гульни. Аплодисменты подтримайте. Бажаные команды, наступный слайд. Команда Талака первая, и какое решение принимает капитан? Откажи, Елизавета. Я докладно ведаю, что это Маланка. Это правильный отказ, малайчына. Наступный слайд не таки простый. И первая команда Талака. Кто? И снова откажи, Лиза. Это Лайдак. Малайчына, а пошний слайд. Как же гэты лялечный театр завецца, Ганна, вы ведаете? Так, и откажу так сама я. Гэта батлейка. И гэта правильный отказ. Малайцы. Выдатно. Команды хутка справились с першим заданием и отрымали свои першие баллы. 8 и 4. Олег, это только початок. Ну а зараз мы переходим до наступной гульни. Перекладаем. На другом этапе телевикторины команды будут перекладывать слова, словозлучения и сказы с русской мовы на белорусскую. И робить это они будут по особку. Ну а первыми за перемогу будут спрачаться пятиклассники Анастасия и Станислав. И они попробуют перекласть слово, словозлучение и сказ. Жулудок. Настя была первая. Я лечу, что это страуник. Выдатница Настя, малайчынка. Наступное словазлучэнне. Красиво играть. Станіслаў. Прыгожа гуляць. Выдатна. Прыгожа гуляць, напрыклад, у футбол. А калі б Станіслаў сказаў «прыгожа іграць», мы подумали, что он збіраецца іграць на скрыпцы, правда? Малайчынка, Станіслаў. И ўрэшце сказ. И вновь я посетил знакомые места. Станислав натиснул перши. Сказ на русской мове перед вами. И знов я наведал знакомые места. Ну, помылочка. Отчуваешь, так, Станислав? Амаль, что весь сказ правильно переклал и только апошний крок застался. Настя, поспробуете? Коли ласка. И знову я наведал знакомые места. Ну, не отрымалася, дзяўчаты. Представницы старейших классов докладно ведают правильный отказ. И знову я наведал знакомые мястины. Однако вы малайцы, непростые сказы вам трапилися. И вы амаль что справилися. Давайте подтримаем наших пятиклассников. Малайцы! Ну а теперь капитанская гульня. Багряный. Ганна первая, коли ласка. Барвовы. И это правильный отказ. Можно сказать и барвяны, и червоны, и нават барвисты. Наступное словозлучение. Злобно лаять. А вот тут Яночка с команды чараўніцы. Коли ласка, 5 секунд и спокойно отказ. Злобно брахать. Ну что ж вы пераклали дзеяслоў, а прыслоўе забыліся, калі ласка, Ганна? Злосна брахаць. Гэта правильны адказ. І ўрэшце сказ для вас. В сентябре всегда хорошо. Дослухайте сказ до конца. Ганна, у вас фальстарт. В сентябре всегда хорошо растут грибы. У верасні заўсёды добра растуць грыбы. Бездакорна, малайчына. Ну што ж, апошняя гульня. Яна для Ірыны і Лізаветы. Слова для вас. Повар. Ліза першая. Я лічу, што гэта кухар. Правільны адказ, можна сказаць, і повар. Гэта таксама будзе па-беларуску. Очередная глупасць.
Ліза першая. Чарговая глупость. Ірочка, у вас шанс. Чарговое глупство. Выдатно, малайчинка, аплодисменты. Дзяўчаткі, сказ, увага. Октябрь – лучшее время для путешествий. Ліза першая. Кастрычнік – лучшее время для подорожаў. Слово злучэнне одно не пераклала. Ірына, поправіце ситуацию? Да. Калі ласка. Кастрычнік – найлепший час для вандравання. Малайчинка! Пакуль подлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, цікава складваецца гульня. Не хвалюйцеся, смялей карыстайцеся рознымі варыянтамі. Вам сёння былі прапанаваны і адназначныя словы, напрыклад, страўнік, кухар. А вось слова багряный перакладаем як барвовы, але можна і барвяны, барвісты, чырвоны. А при перекладе слова «играть» треба уличивать не только его значение, але еще и множество оттенев у залежности от уживания. А як приемно бывает наведать знову знакомые мястины. Правильно гэтак. Жадаю поспеху далей. Як заўсёды дзякуем вам, шановный Святослав, за карысную информацию и подводим вынік гульні у пераклад. 16-12 на карысць команды «Талака». Ну а наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдка ўжывальных і не толькі. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Ну а гульцам застанецца выбраць з трох варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманду 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу дасць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Гуляем далей. Першае слово для каманды з меншай колькасцю балаў. Гэта пакуль што нашы чараўніцы. Увага на экран. Назоўнік язмін. Які сэнс ён мае? Язмін – гэта страва, прыгатаваная з свінога языка. Дэкаратыўны куст з белымі пахучымі кветкамі. Палонны. Гэтае пытанне адкажа Ірына. Язмін – гэта дэкаратыўны куст з белымі пахучымі кветкамі. Яна ніколі не памыляецца, гэтая прыгажуня! Расіяне кажуць на гэты куст – жасмін. Зразумелі. Наступнае слова для каманды «Талака». Слова, якое ўжываецца толькі ў множным ліку, назоўнік – шаты. Што ён абазначае? Шаты – гэта пышнае, дарагое адзенне. Гэта металічная рашотка на дзвярах. Прылада для вымярэння вагі. Хто дасць адказ? Правільны адказ нам дасць Лізавета. Наша каманда лічыць, што шаты – гэта пышнае, дарагое адзенне. Вы маеце рацыю, Ліза, і ўся каманда «Талака». Чалавек апрануты ў найдаражэйшыя шаты. Так мы можам сказаць. Малайцы, пакуль беспамылкова. Наступнае слова для чараўніц. Капшук. Капшук – гэта востры рагавы прыдатак на пальцы птушкі. Гэта жаночы галаўны ўбор, які завязваецца пад падбародкам. Мяшочак для тытуню, які сцягваецца шнурком. Яначка, каму давяраеце адказ на гэтае пытанне? Анастасія. Я лічу, што капшук – гэта мяшочак для тытуню, які сцягваецца шнурком. Я спадзяюся, Настя бачыла капшук у нейкім музеі, так? Што дакладна ведае адказ на гэтае пытанне. Аплодысменты! І яшчэ адно прыгожае слова на літару К. Катрынка. Што гэта? Катрынка – гэта беларускі парны народны танец. Суцэльная падэшва, якая патаўшаецца ад наска да пяткі. Пераносны механічны арган у выглядзе невялікай скрынкі.
на ваш погляд, дал першую правильную версию, тому и доверяйте, коли ласка. Я доверю отказ Стасу. Я лечу, что Катринка – это суцельная подошва, якая потолщается от носка до пятки. Ой, первая помылочка маленечка, ничего страшного. А у команды чаровницы есть шанс выправить становище и взять на подборы 2 баллы. Яночка, кто попробует это сделать? Сделать это попробует Ирина. Наша команда лічыць, што катрынка – это пераносны механічны арган у выглядзе невялікай скрынкі. І гэта правільны адказ! Выдатна! Ну што ж, для вас, дзяўчаты, слова такое – пацеры. Што гэта? Пацеры – гэта ўпрыгожанне, тыя самыя каралі. Малітва. Пучок святла. Пацеры – гэта ўпрыгожванне. Пацеркі ўпрыгожванні – вось на гэта і разлічвалі нашы рэдактары. Каманда талака, яна паспрабуе ўсё ж такі знайсці правільны адказ. Калі ласка. Таксама паспрабую даць адказ я. Я лічу, што пацеры – гэта малітва. І гэта правільны адказ. Малайчынка, запомніце гэтае слова. Для вас, талакоўцы… Апошняе слово – глох. Глох – гэта расліна сямейства ружакветных з ядомымі пладамі. Гэта рухавая рыба сямейства уюновых. Тлумачэнне незразумелага слова на палях рукапісаў. Каманда вырашыла, што глок – гэта расліна сямейства ружакветных з ядомымі пладамі. А як назавуць гэтую расліну расіяне? Паярашнік. Выдатна, малайчынка, ведае. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасць і нагадаю гледачам, што тыднёва у газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды «Чараўніцы» 20 ачкоў. Команда «Талака» у лидерах, у яе 24 баллы. Ну а мы переходим до наступного этапа. Уживаем. Теперь мы будем спробовать правильно уживать фразеологизмы. Попередне раскрыем их сенс, але спочатку доведаемся, какие устойливые одинки выберут наши команды. Першым конверт с фразеологизмом выбирая капитан команду, у якой пакуль меньше очков. Это наши чаровницы, капитан Яна. Перед вами зараз будет 6 конвертов. Калі ласка, назовите личбу. Конверт номер 4. Задавать тон. Запомните его. Ганна, только 5 конвертов засталося. Любые, кроме 4-го. Мы выбираем конверт под номером 6. 6-й, коли ласка. Перемывать косточки. Знакомые фразеологизмы? Да. Знакомые. Поважанные команды, проз 30 секунд вы дасте мне 3 отказы. У першым вы патлумачыце сэнс вашего фразеологизма. У другим складяте сказ, и третье задание треба будет подобрать синонимы до этого фразеологизма ти отповедники из русской мовы. Синонимы с белорусской, отповедники из русской. Фразеологизмы с прикладно таким же ти с таким же самым значением. Коли ласка, працуйте. Бачу, што мае каманды падрыхтаваліся і трымаць адказ першымі будуць нашы чараўніцы. Бачу, што Настя хоча пачаць. Які фразеалагізм Наста у вас быў? У нас быў фразеалагізм «задаваць тон». Скажыце, калі ласка, ці ведаюць у 5-м класе, што азначае гэты фразеалагізм? Так. Ведаюць. Калі ласка. Я лічу, мы лічым, што «задаваць тон» – гэта
Кіраваць кім-небудзь, быць галоўным. Быць галоўным, быць прыкладам для астатніх. Малайчына, першыя тры балы у гэтым конкурсе Наста паклала ў скарбонку малайчынка. Яна, калі ласка, сказ. У нашай сям'і бацька задае тон. Выдатны сказ. Гэта добра. Ну, Ірачка, калі ласка. Граць першую скрыпку. Граць першую скрыпку. Менавіта такі фразеалагізм синонім падабралі чараўніцы. Дзякую. Беларусы яшчэ скажуць. Весці рэй, правіць баль. А расіяне ім у адказ. Камандаваць парадам. Дзякую. 9 балаў у гэтым конкурсе зарабіла прыгожая каманда чараўніцы. Малайчынкі. Ну што ж, давайте слухаць каманду талака. Станіслав, вы пачынаеце? Да. У нас быў фразеалагізм перамываць костачкі, і ён азначае пляткарыць. Ай, да малайчына, абгаворваць каго-небудзь, вядома. Тры балы Станіслаў паклаў у скарбонку каманды талака. Ганна, калі ласка, сказ. Кожны вечар бабулькі каля дома перемывають косточки усім жихарам району. О, ну бабульки всіх жихаров відома ведають. Так, дякую. Ну і Ліза урешті, калі ласка, синонім ці адповідник. Говорить за спиной. Малайчинка, беларуси ще скажуть, перебирать по косточках, мить язиком ці бить язик об зуби. А росіяни... Перемывать косточки, молоть языком. Менавіта такие фразеологизмы отповядают белорусскому перемывать косточки. И он, до речи, шматзначный. Первое значение – обговорывать кого-нибудь, пляткарыть. А другое значение – осуджать кого-нибудь, критиковать. Дякую. Команда «Талака» так само в этом конкурсе зарабила 9 баллов. Аплодисменты! Паважаныя каманды, шчыра дзякую вам за вашы адказы. Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя Святаслава Крупенькі. Паважаныя гульцы, усё добра складваецца. Трапна тлумачыце выразы, прыводзіце цікавыя прыклады. А задаюць тон, як заўсёды, капітаны. Фразеалагізм «перамываць костачкі» вельмі цікавы сваім паходжаннем і звязаны са старажытным абрадам перазахавання нябожчыка. Звычайна, праз 3 гады пасля першага пахавання магілу раскопвалі, каб праверыць, ці быў нябожчык пры жыцці звязаны з вядзьмакамі і, калі што, зняць з яго закляцце. Затым перабіралі ягоныя косці, перамываючы іх вадой ці віном. Пры гэтым не абыходзілася без успамінаў пра нябожчыка, гэта значыць абгаворвання. Вось яно як. Жадаю поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку каманд... 33 і 29 ачкоў. Ну, а мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у апошнім конкурсе з назвай «Цытуем» простая. Працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. Пачынае каманда, што набрала пакуль меншую колькасць балаў – чараўніцы. І першае заданне – гэта беларуская загадка. Паважаныя дзяўчаты, слухайце уважліва. Жыве без цела, гаворыць без языка. Ніхто яго не бачыць, але ўсякі чуе. Без тела, гаворыць без языка. Ніхто не бачыць, а ўсякі чуе. Мы лічым, што гэта рэха. Малайчына Наста! Выдатна. Наступная загадка для вас, паважаныя талакоўцы. Цягнецца нітка, а на клубок не змакаць. Ну што, Ганна, ёсць адказ у каманды талака? Так, паспрабуе Стас. Наша каманда лічыць, што гэта электрычныя правады. Электрычныя правады. Ну, магчыма. Аднак, калі складалі гэтую загадку старажытную, электрычных правадоў яшчэ не было. Таму ёсць варыянт, пытаю ў чараўніц? Да. Ёсць. Калі ласка, Яна. Цягнецца нітка, а на клубок не змотаць. Гэта гасцінец ці дарога. Выдатна, вось гэта правільны адказ. Малайчынкі чараўніцы падабралі 2 балы. Дзякую вам.
Наступное задание музычне і спочатку для чараўніць. Увага на екран. Соковитые пожни мурожные, не заменишь ничим и нигде, и землю здесь тяжиночка кожная. Тады, чаму з выраю журавлі на палесі ляцяць. Дзяўчаты, чараўніцы, вам трэба назваць песню. За гэта вы заробіце яшчэ 3 балы, калі ласка. Журавлі на палесі ляцяць. Выдатна, малайчынка. Я толькі дадам. Музыка Ігара Лучанка, а словы Алеся Ставера. Ну, а хто спяваў, вы самі ведаеце, Пётр Ялфімаў. Дзякую. Музычнае заданне для каманды Талака. Увага на экран. Ольга, Олечка, красуха, не чужая нашая, а в дзей муха паскатуха, лепшая. Скажите мне, шановные талакоўцы, ці ёсць у вас адказ на музычнае пытанне, Ганначка? На жаль, мы не ведаем. Ну што ж, давайте спытаем у чараўніц. Паміж Польшай і Украінай, полька беларуская. Паміж Польшай і Расіяй полька беларуская, між Літвой і Украінай полька беларуская. Дзякую. Ну што, я прапаную ўсё ж такі пераблыталі адно слова, даць вам на падборы не 2, а толькі 1 бал. Да. Вы згодны? Да. Згодны. Ну а цяпер у талакоўцаў пытаю. Скажыце, калі ласка, як жа называецца гэтая песня? Наша каманда лічыць, што гэта назва песні полька беларуская. Гэта правільны адказ. Я ўпэўнена, што яго вам падказаў Станіслаў. Дзякую камандзе Талака, дадам. Музыка Ігара Лучанка, словы Леаніда Дранько-Майсюка. Ну, а спявалі сябры і Анатоль Ярмоленка. Вы гэта дакладна ведаеце. Наступнае паэтычнае заданне спачатку для чараўніц. Чароўнай музыкай сагрэты, як песня родная ці казка, як зоркі ясныя над светам, 2 шчырых словы. Калі ласка. І гэта правільны адказ. Малайчына Яна і ўся каманда чараўніцы, вядома, аплодысменты. Дзяўчаты, вам трэба назваць гэты верш. 2 шчырых слова. Гэта правільны адказ. Менавіта так называецца верш Алега Лойкі. Паглядзіце, калі ласка, на экран яго партрэт. Ну а цяпер для вас, шаноўныя талакоўцы, паэтычнае заданне. Слова, цуднае вялікшы між цудаў дзівосаў, што здзіўляе ў вяках і здзіўляе нанова, трапяткое, жывое, як сонца ў росах, несмяротнае, роднае... Матчына слова. Малайчына Ганна і каманда Талака. Трэба назваць верш. Калі ласка. Адкажа Стас. Калі ласка. Роднае слова. Выдатна. Я толькі дадам, што аўтар гэтага верша Ніл Гілевіч. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння, пасля апошняга задання, першай стала каманда чараўніцы. У іх 47 балаў. Ну а каманда Талака выдатна гуляла на працягу ўсёй гульні. Яна назапасіла 42 балы. Выдатны вынік.
Хай у вас, паважаныя гульцы, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадач для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Траценко. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.